imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Дорогие браты и сестры, переживаем сегодня 20-ю неделю перыяду звыклага. Традыцыйна збіраемся на супольнай Еўхарыстыі, каб як адна Божая сям'я праслаўляць добрага Бога, дзякуючы Яму за ўсе ласкі і дабрадзействы, якія Ён здзяйсняе ў нашым жыцці. Таксама хочам сёння традыцыйна перапрашаць Пана Бога за недасканаласці нашага жыцця і ўзносіць просьбы і інтэнцыі, якія носім у глыбіні свайго сэрца. Як заўсёды ў нядзелю гэтую святую імшу цэлебрую у інтэнцыі ўсіх парафіян, даручаючы кожнага з вас апецы Божай, просячы аб патрэбныя ласкі і бласлаўлення на жыццёвых шляхах. Таксама сёння ў нашай парафіі вялікая радасць, таму што супольнасць касцёла праз ласку святога Хросту пабольшыцца, далучацца 3 новыя чалавекі, невялікія яшчэ наразе, але яны таксама падрастуць і будуць паўнапраўнымі членамі касцёла і дзецьмі Божымі. Дарагія бацькі, пытаю вас, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Чаго просіце ў касцёла Божага для вашых дзяцей? Хрост. Дарагія бацькі, просячы Хросту для вашых дзяцей, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус? Хростныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязкі? Дарагія дзеці, касцёл Божы прымае вас з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю вас знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хростныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty dla milujących Ciebie przygotowałeś niewiedzialne dobra. Wlej w nasze serce gorącą miłość ku Tobie, abyśmy milując Ciebie we wszystkim i ponad wszystko, otrzymali obiecane dziedzictwo, które przewyższa wszelkie pragnienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego,
Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Заховуйте правосуддя і чините справедливость, бо хутко прийде збавлення моє, і об'явиться справедливость моя. Сынов чужаземцев, якія долучилися до Пана, каб служить Йому і любить ім'я Пана, каб бить Його слугами, усіх, хто заховує суботу, каб не ганьбить її, і тих, хто моцно тримається Майго заповіту, узвяду на гору мою святую і встешу їх у моїм домі молитви. Усе спалення їхнє і ахвяри будуть досподоби мне на ахвярнику моїм, бо дом мой буде названий домом молитви для всіх народів». Это Слово Божие. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Niech wszystkie ludy sławią Ciebie, Boże. Читання послання святого апостола Павла до римлянов. Брати, я кажу вам, язичникам, як апостол язычников, я прославляю служение свое, каб обудить рупливость сярод своих суродичев и каб довести до збавления некоторых з их. Бо коли откидывание их – это примирение для свету, то что ж тады их принятие, коли не повстание до життя з померлых? Дары и покликанье Божие нязменные, як и вы неколи были непослухмянные Богу, а теперь помилованы праз неспослухмянность ихнюю, гэтак и яны теперь непослухмянные, каб праз змилование над вами и сами яны помилованные были. Тому, что Бог замкнул их у непослухмянность, каб усіх помиловать. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, alleluja, alleluja.
Duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус вийшов і скеравався у землі Тира і Сідона. І ось жінчина з Ханаана вийшла з тих в околиці і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Пане, сине Давида. Моя дочка тяжко опантана злим духом». Але Єсус не відказав їй ні слова. Тоді учні його підійшли і просили його: «Отпусти її, бо вона кричить услід за нами». І він сказав їй відказ: «Я посланий тільки до загинувших овечок з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і сказала: «Пане, допоможи мені». І він сказав їй відказ: «Негоже забрати хліб у дітей і кинуть щенятам». І вона сказала: «Так, пане, але й щенята ядуть крошки, які падають со стола господарів їхніх». Тоді Єсус сказав їй відказ: «О, жінчина, велика віра твоя, нехай станеться тобі, як жадаєш». І з гэтага моменту її дочка стала здоровою. Ото Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие браты и сестры у Христе нашим Пану, читаючи сьогодні слово Євангелія, прийшла така думка об тим, що у Євангелії Єсус з апостолами сьогодні скеравався у землі Тира і Сідона. Гэта такая область у Израиле, где так найменьше верили у одиного Бога. Там больше заселенная была людьми такими язычниками, які до габреїв так не вельми так добре відносилися, имели своих богов. І така асоціація прийшла у тим, що ось приїжджаючи сюди до вас з Могилівської землі, то можна сказати, що ось усход нашої країни, гэта так, як у Ізраїлі калісьці в околиці Тира і Сідона, такі далекі від Бога, то так само і усход нашої країни у певному сенсі можемо до гэтага параўнаць. Але так само і бачимо, що Пан Єсус нават не тільки ходить і проповідує правоверним габреям Слово Божие, але так само йде у ті трудні в околиці землі ізраїльській. Ну і так само так здарається, що бути місіонером треба би і у нашій країні, у нашій батьківщині. Дякую велике ксензу Віталію Пробашчу за те, що дозволю, каб тут подзяліцца гэтай хаця б крыху гэтай нашай працай місійнай там на усходзе нашай краіны. Сам, тым больш, што сам я паходжу з Гродна, з гродзенскай зямлі, і вось так Пан Бог пакіраваў, каб будучы місіянерам кларытынам, у такім законе айцоў кларытынаў, прапаведаваць Божае Слово на Могилівській землі. Але думаю, што таксама не толькі я, тут і ваш бліжэйшы земляк, ксёндз біскуп Александр, тут зашмянаў, таксама у Могилеве прапаведуе Божае Слово, больш за тое жыве ў нашым кляштары таксама. І з ашмянскай землі яшчэ пробашчам у санктуарыю марыйным у Бялынічах, ксёндз Юзаф таксама ёсць, тут все іншыя шматлікія, яшчэ іншыя святары з гродзенскай зямлі, там таксама з'яўляюцца мы з такімі місіянерамі, каб на Могилівській землі адрадзіць каталіцкую веру. Варта памятаць аб тым, што менавіта там, таксама на Могилівській землі была гэтая каталіцкая вера распаўсюджаная. Часам, калі я прыязджаю дадому, то так людзі ў роднай парафіі кажуць: «А чаго ксёндз туды паехаў? Там ж католікаў мала». Сапраўды мала. Вось гледзячы сёння на вас,
так сэрца радуецца, што так вельмі шмат. А сабе уявіце, я тут ксяндзу Віталію казаў, што раённы цэнтр Ашмяны і раённы цэнтр на Магілёўшчыне, такі, напрыклад, як Чавусы ці Мсціславль, дзе вось сёння поўны касцёл людзей. Ну, для мяне гэта поўны. В Чаусах сёння да касцёла прыйдзе 9 чалавек. У Мсціславлі 3-4. Большие касцёлы. І вось такая ёсць розніца, і жывем мы ў адной краіне, у Беларусі. Тут шмат, там не вельмі. Хаця калісьці было сапраўды вельмі шмат касцёлаў. У Магілёве сёння ёсць толькі 2 касцёла, але калісьці было 5. І Магілёў быў сталіцай самай вялікай архідыяцэзіі каталіцкай у свеце. У Мсціслаўлі тым самым было калісьці таксама 5 каталіцкіх касцёлаў, некалькі кляштараў манаскіх. Сёння з гэтага амаль што нічога не засталося, але засталіся людзі. І вось калі мне пытаюцца, чаго вось туды ксяндз паехаў, тут шмат працы, шмат католікаў, я заўсёды адказваю: Пан Бог і тых людзей на Магілёўшчыне таксама любіць, а гэта значыць прагне іх збаўлення. Прагне, каб і гэтыя людзі таксама дасведчылі Божай любові і змаглі апынуцца ў раі разам з намі тут усімі. Гэта таксама вось такі клопат пра іх. І так як можам, абвяшчаем гэтае Божае Слова. Асабліва гэта бачна на працягу, як развіваецца, канешне, пакрыху гэтая вера адраджаецца, развіваецца на працягу апошніх амаль што 20 год, калі мы ўжо будуем нашу святыню, касцёл святога Антонія, таксама адраджаючы яго, бо такая святыня, такі касцёл у Магілёве таксама калісьці існаваў. Але так гісторыя прайшлася па гэтых тэрыторыях усходу нашай краіны, што ўсё было знішчана, таксама і храм, і святыня святога Антонія. Больш за тое, у касцёле святога Антонія, якім апекаваліся айцы Бернардыны, знаходзіўся нават цудоўны абраз святога Антонія. Як сведчаць гістарычныя крыніцы, так цікава напісана, што адзіны дзень у годзе, калі можна сказаць, што Магілёў – гэта сапраўды веруючы горад, гэта не Велікадня. Гэта свята святога Антонія, куды да цудоўнага абраза ішлі усе і каталікі, і праваслаўныя. Усе, каб падаць пашану святому Антонію. І гэты цудоўны абраз, на жаль, таксама знік, як і знік цудоўны абраз Маці Божай Бялыніцкай. Але вось будуючы новы касцёл, святы Антоній загінуў, будуючы новы касцёл, мы ўжо яго так амаль што пабудавалі, засталіся цяпер толькі працы каля касцёла, каб зрабіць прыгожа і каб здаць у эксплуатацыю нашу святыню, хаця там ужо і молімся. І вось прыкладна за год да таго, каб мы пачалі маліцца ў нашай святыні, адна парафіянка прынесла невялікі абраз святога Антонія, намаляваны на дошцы, у прыгожай рамцы, з такім спецыяльным сярэбраным акладам зроблены. І па ўсіх такіх, тое, што нам удалося даведацца, ён вельмі супадае з апісаннем таго цудоўнага абраза святога Антонія, які калісьці быў. І такая думка, якая прыйшла, што святы Антоній сам згубіўся і сам знайшоўся ў новай святыні. Мы добра ведаем, што калі мы што-то згубім, то каго мы просім? Святога Антонія. Так. Я в сваім жыцці заўсёды скажу, сведчу, што ўсё, што згубіў, і калі маліўся да святога Антонія, прям всегда знаходзіцца. Варта гэтаму святому таксама аддаць гэтую пашану. Праз такія рэчы. І нават вось цяпер, калі у Магілёве гэты храм стаіць, калі яго бачна, бо такая цікавая рэч, то ёсць у Магілёве катедра, конкатедра, цэнтральны касцёл,
але ён забудаваны з усіх бокоў, і нават магілёўчане не ведаюць, што яшчэ ёсць касцёл у Магілёве. Наш касцёл цяпер стаіць, хаця і не ў цэнтры, там збоку, але яго відаць. І шмат людзей прыходзіць і памаліцца, і пабыць, і больш за тое прыходзяць, аднойчы скажу, прыходжу да касцёла, у лавачцы сядзяць такія бабулечкі, старэйшыя ўжо, падыходжу і пытаюся, ці вам чамусь дапамагчы. А яны такія сядзяць, не, нам нічого не надо, мы тут проста прыйшлі падышаць вашай красотой. Отак, як прыходжу у вас у касцёле, я тут захапляюся проста сёння. Падышаць красотой, падышаць прыгажосцю. Шмат людзей таксама прыходзяць, якія пытаюцца, што зрабіць, каб прыняць каталіцкую веру. Многа вось такіх цудоўных справаў, якія за прычынай святога Антонія адбываюцца. Калі мы распачыналі адраджаць парафію, то ў касцёле, у капліцы прыходзіла толькі ў нядзелю 60 чалавек. Сёння прыходзіць у нядзелю 120, 150, часам трошкі больш, часам менш. Канешне, такія лічбы гэта нішто, паглядзіце, у вас тут сёння многа больш, чым у нас праз увесь нядзельны дзень. Але тыя людзі, якія прыходзяць, тыя каталікі, яны жывуць жывой верай каталіцкага касцёла. Вельмі цешыць тое, што якраз пачынаў катэхезу, была толькі адна дзяўчынка на катэхезе. Сёння, вось не так даўно, на мінулым тыдні, закончылі мы канікулы з Богам для дзяцей, якіх было 30. Прыходзілі, і дзеці вось самі прыходзяць. І у нас, як часам кажу, што многія ксяндзы кажуць, святары, што маюць праблему, што як прыцягнуць дзяцей да касцёла. У меня праблема, як іх выгнаць з касцёла. Сапраўды, у нас ёсць дзіцячая імша, ёсць комната для дзяцей, ёсць класы, яны сядзяць, і часам бацькі ходзяць аж са слязамі, о, надо ідти домой, а Віка не хочет, і вообще это. Іх пакаранне было, каб на канікулы, в лагер не пусціць. Таксама і моладзь, якая сапраўды так вельмі адказна падыходзіць да справаў веры, якая стараецца сапраўды ўпрыгожыць святую імшу і кожную нядзелю быць на літургіі. Гэта вось такія рэчы, якія і цешаць, і тое, што сапраўды, калі прапаведуеш Бога, Езуса Хрыста, гэта таксама дае свой плод. Але, мае дарагія, як бачым, нам таксама і так у сферы такой матэрыяльнай і цяжка таксама, бо не так шмат нас, а спраў яшчэ і будаўляных, і з бумагамі вельмі шмат, яны ўсё вельмі каштуюць. Таму вось цешыся тым, што там ёсць, дзелячыся гэтай працай такой місійнай, хочацца і папрасіць сёння, каб дапамагчы гэтай справе закончыць будову нашай святыні, дапамагчы ў развіцці гэтай нашай парафіі, працы гэтай місіянерскай на магілёўскай зямлі. Гэта можна будзе ўчыніць пры выхадзе з касцёла, там буду стаяць, і там можна будзе скласці свае вось такую дапамогу, можа невялічкую. І хачу сказаць, што мы молімся за ўсіх тых ахвярадаўцаў, за тых людзей, якія нам дапамагаюць ці малітвай, ці матэрыяльна. У кожную першую суботу месяца ёсць імша за ўсіх нашых дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай святыні і нашай парафіі. Захвочу і запрашаю ўсіх, хто будзе ў нас на Калыме, як кажуць, у Магілёве, то прыехаць. Можа, хтосьці вучыцца, можа, хтосьці мае родственнікаў у Магілёве, то прыціскаць, там есть касцёл святога Антонія. Туды можна, асабліва, хто паедзе вучыцца ў тэхналагічны універсітэт, прадавольстве, харчавання, то прям через дарогу. Общежитие, прям через дарогу запрашаем і нагадаць маладзёжы. Таксама, што вось можа, і мы заўсёды адкрытыя і чакаем. За усялякі дар сэрца, вялікі ад усяго сэрца, ад імя ўсёй нашай парафіі, велькі Бог заплаць. Амен. Дзякую Айцу Віталію за слова. Таксама захвочу ўсіх, хто мае такую магчымасць пачуцца адказнымі, пачуцца
не толькі парафіянамі ашмянскай парафіі, але таксама хрысціянамі, католікамі, прыналежнымі да паўсюднага каталіцкага касцёла і падтрымаць тых людзей, якія ў невялічкай супольнасці таксама пробуюць будаваць менавіта гэтую супольнасць веры і любові да Бога і чалавека. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтых дзяцей, якія прымуць ласку хросту, да іх бацькоў хростных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у цудоўнай таямніцы тваёй смерці з мёртвых паўстання ты праз хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў іх да святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю ты зрабіў іх вернымі вучнямі і сведкамі твайго Евангелія. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця ты прывёў іх да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і ў тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас ты аднавіў ласку хросту. Цябе просім. Молімся, каб усіх хрысціянаў, якія праз хрост сталі адным целам, ты заўсёды захоўваў у адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся, каб увесь свет ты абараніў ад пажару, голаду, вайны і заразы. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя, Пане Божа ўсемагутны, ты паслаў свайго адзінароднага сына, каб чалавека, зняволенага грахом, адарыць свабодаю тваіх дзяцей. Ты ведаеш, што гэтыя дзеці сустрэнуцца са спакусамі гэтага свету і павінны будуць змагацца з подступамі злога духа. Пакорна просім цябе моцаю мукі і ўваскрашэння твайго сына, ачысці іх ад плямы першароднага граху і, умацаваўшы ласкаю Хрыста, безупынна ахоўвай іх на жыццёвым шляху праз Хрыста Пана нашага. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё тваіх дзяцей. Хвала табе навекі. Божа, ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Божа, ты праз Духа тваёй любові, якога ўліў нашыя дзеці, атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае бо смерлых і сядзіць правару чайца. Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэння грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае. Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце Пану нашым. Амэн. Бацькі і хросныя, ці хочаце вы, каб вашыя дзеці прынялі хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам толькі што вызналі?
і Синові, і Духові Святому, як було на початку, teraz і завше, на віки віков. Амінь. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы былі далучаныя да яго народа, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амін. Дарагія дзеці, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэта белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Módlcie się, aby moją i wasze ofiary przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, składamy Tobie dary od Ciebie pochodzące na eucharystyczną ofiarę, której dokonuje się święta wymiana. Przyjmij je łaskawie
i daj nam siebie samego w Twoim Synu, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z wami. Bohu chórę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On przez narodzenie z Maryi Dziewicy obdarzył ludzkość nową młodością. Przez swoją mękę zgładził nasze grzechy, przez powstanie z martwych dał nam dostęp do życia wiecznego, a wstępując do Ciebie, Ojcze, otworzył nam bramy nieba. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. I oczekujemy Twego przyjścia chwały. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy po usileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą,
Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem, Archaniołem, świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, by ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Umocnij wierności nowochrzczonych, którzy dzisiaj zostali włączeni do Twojego ludu przez odradzające obmycie, spraw, aby nieustannie rozwijało się w nich nowe życie. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swojemu, dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, byśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Oj, nam wszyscy pokój i pokój. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gladzisz grzechy świata, podasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
niczym się nie pro, niczego nie bój. Bogu zaufaj, nic ci nie grozi, niczym się nie trop, niczego nie bój. Bóg miłością jest. Módlmy się. Boże, Ty przez ten sakrament dałeś nam udział w życiu Chrystusa. Pokornie Cię prosimy, abyśmy upodobnili się do Niego na ziemi i mogli uczestniczyć w Jego niebieskiej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у чацверг 20 жніўня ўспамін святога Бернарда, абата і доктара касцёла. Пятніца 21 жніўня ўспамін святога Пія X папы. Субота 22 жніўня ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы. У нядзелю святая імша у гародніках а гадзіне 14. З панядзелку 17 жніўня распачнем навенну перад урачыстасцю Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай. Сёння з намі маліўся отец Віталій з Магілёва. Прыпамінаю, што ахвяры на будову касцёла у Магілёве можна скласці будзе пры выйсці з касцёла. Да сакраменту сужэнства ў нашай парафіі рыхтуецца Млыноўскі Максім і Герудь Дзіана, абодва ашмяны, аб'ява другая. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовых душпастараў. Дзякуем за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Сёння асабліва хацеў падзякаваць людзям, якія прынеслі кветкі, садавіну і гародніну для дэкарацыі на учарашнюю урачыстасць. Таксама шчыра дзякую за усім, хто прыносіць садавіну, агародніну на плебанію, той, хто дзеліцца, няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Михаил Чарнушевич, 63 гады, Казімір Суравец, 82 гады, Мікалай Кажека, 57 гадоў. Вечны адпочынак рачым даць Пане. A światłość wieku istnie niech im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай, по Твоя оброны. Uciekamy się, święta Boże Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasze, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Столькі было б аб'яваў. Дзякую ўсім за супольную малітву. Віншую ад усяго сэрца бацькоў і хросных, новаахрышчаных дзяцей. Таксама жадаю ўсім добрага адпачынку і плённага тыдня працы. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. My chcemy Boga, Panno Święta, usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać będą, to nasza chluba,
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.